Усім прывітанне, з вами Ілля і гэта канал Чарт па 2. І як заўжды мы спрабуем шукаць торговыя магчымасці на наступны тыдзень. І пачатак, як заўжды, караценька з навін, якія мяне зацікавілі. Першае гэта то, што 31 сакавіка OpenAI закрыў раунд фінансавання і атрымаў 122 мільярды долараў. Гэта паказвае, што вера інвестараў у шаі яшчэ не згублена і яны гатовы інвестыцыяваць і інфраструктуру. І па гэтаму шаі бум будзе яшчэ нейкі час. Яшчэ цікавая навіна то, што 2 красавіка Белы дом абвясціў новы пакет гандлёвых мер, які ўключылі ў сабе фармацэўтычную сферу і вытворчасць алюмінія, сталі і медзі. Таму гэта новы раунд эскалацыі паміж Еўропай, ЗША і другімі краінамі, што не вельмі добра, як заўжды, адаб'ецца на эканоміцу у свеце ўвогуле. І таксама цікавая навіна, што справаздача Tesla паведаміла, што яны вырабілі больш 4-8 тысяч аўто, але змаглі прадаць толькі 358 тысяч у першым квартале. Гэта паказвае на тое, што попыт на электракары, магчыма, знізіўся, але можа таксама паказваць, што попыт на менавіта Теслу знізіўся, але на кітайскі электракары ён не знізіўся. Таму такія вось навіны, на мой погляд, цікавы. Таксама ёсць навіна, якая не датычыцца навогуле рынкаў як такавых, але цікавая, на мой погляд, то, што 1 красавіка НАСА запусціла экспедыцыю на аблёт Луны. Гэта першая такая місія за апошнія больш чым 50 год. Таму цікава таксама сачыць, што адбудзецца. Вось. І цяпер, як заўжды, можна перайсці да тэхнічнага агляду. Караценька, як заўжды, лэйаут. Першае гэта дадатковае акенца з комба OSMA. Чорная лінія гэта лінія MACD, аранжавая лінія гэта сігнальная лінія MACD, і слупкі гэта OSMA індыкатар. Зелёныя растуць, чырвоныя падаюць, усё проста. І асноўны графік. 2 злізгальныя сярэднія, хуткая і павольная, хуткая чырвоная, павольная сіняя, з перыядамі 13-22. Паміж зонай каштоўнасці я разумею зону заключную паміж гэтымі злізгальнымі сярэднімі, і таксама на адлегласці 3 ATR ад павольнай злізгальнай сярэдняй я маю канал чорная лінія, у якім прыблізна 95% часу цана знаходзіцца. Што яшчэ? І 3 колеры свечак. Гэта імпульсная сістэма Элдара. Чырвоны забараняе купляць, сіні нічога не забараняе, і зялёны забараняе прадаваць. На гэтым з лэйаутам кораценька ўсё, як заўжды. І зараз пераходзім да першага інструмента. Гэта еўра-долар. Што можна заўважыць, што пачынаецца сыходны тренд на тыднёвым графіку. І таксама я маю 2 экраны. Справа гэта тыднёвы стратэгічны агляд, злева дзённы тактычны агляд, чамусьці 4 гадзіны. Дзень і тыдзень, окей. І зараз на тыднёвым аглядзе бачна, што была нейкая дывергенцыя, пасля якой еўра-долар падае, і зараз пачынаецца сыходны тренд. MACD ўжо нізка, але гэты тренд быў сільны. І, на мой погляд, чакалася гэта нейкая карэкцыя па MACD. Таму некалькі тыдняў ён, можа, яшчэ будзе дзесьці у гэтым накірунку, ці на гэтым узроўні 1.15, і потым пойдзе далей наверх.
тэхнічна выглядае неяк так. Будзем глядзець, што адбудзецца, таму што што датычыцца пакупак ці продаж, прадаваць позна, ніжэй ужо зоны каштоўнасці, купляць рана, колер чырвоны, там можна ісці далей. S&P. На гэтым тыдні бачны нейкі адскок. І ўжо выглядае неяк добра для пакупак, таму што на тыднёвым графіку MACD каля нуля, ніжэй зоны каштоўнасцей, і на дзённым графіку таксама MACD ўжо ніжэй нуля, і сігнальная лінія перасеклась з лініі MACD, што паказвае, што будзе адскок, і таксама знаходзіцца ў зоне каштоўнасці. Таму, на мой погляд, на наступным тыдні ў панядзелак тэхнічна выглядае недрэнна як пакупка, на мой погляд. Гэта не значыць, што яно будзе расці, таму што нафта каштуе яшчэ шмат, на мой погляд, але тэхнічна выглядае так, што можа быць нейкі адскок да зоны каштоўнасці не вельмі высокі, і потым гэты тренд сыходны будзе аднаўляцца, але зараз выглядае так, што можа і купляць. Таму пазначым, ідзем далей. Штосьці падобнае адбываецца па NASDAQ. Таксама сыходны тренд, зацікальная сярэдняя хутка ніжэй павольнай. Ужо сіні слупок на графіку, што свечка сіняя дазваляе купляць і знаходзіцца ніжэй зоны каштоўнасці на тыднёвым і ў зоне каштоўнасці на дзённым. Няма ніякай прыгожай дывергенцыі ці паттерна, як мне спадабаецца нейкі додж ці пенбар ці штосьці падобнае. Таму выглядае так, што гэта тэхнічна, а на самой справе будзе падзенне далей, таму што нафта каштуе больш 100, але зараз таксама можна пазначыць. Таксама неяк выглядае і DAX, нямецкі індекс. Таксама MACD ўжо ніжэй нуля, ўжо сіні слупок, сіняя свечка, ніжэй зоны каштоўнасці на тыднёвым, у зоне каштоўнасці на дзённым. Амаль 3 графіка выглядаюць аднолькава. І таксама няма ніякага добрага паттерна, каб зачапіцца. Там таксама можна пазначыць. Не ўпэўнены, што гэта будзе пакупкі, таму жоўты колер, і ідзем далей. Кітай. Выглядае таксама аднолькава. Пачынаецца сходны тренд, ніжэй зоны каштоўнасці, сіні колер на тыднёвым, сіні колер у зоне каштоўнасці на дзённым. Таксама можна пазначыць, але не ўпэўнены, што гэта добра. Таму што ўсё залежыць ад нафты, на мой погляд. Японія. Японія выглядае, на мой погляд, не так добра, таму што MACD яшчэ высока, і яно яшчэ можа падаць недзе да ўзроўня каля нуля. Таму я бы Японію не пазначаў для назірання на наступны тыдзень. Зараз узыходны тренд, окей у зоне каштоўнасці на тыднёвым, окей у зоне каштоўнасці на дзённым. І гэты тренд можа ісці далей, таму што яно можа неяк не да канца дайсці, але я б чакаў, каб купляць менавіта ніжэй нуля ці каля нуля. Таму пакуль што нічога рабіць не будзем. Біткоін. Сыходны тренд, нічога не здарылася з біткоінам. Танна на абодвух таймфреймах. Сіні колер дазваляе купляць, але я в нейкім сэнсе хейтер крипты, таму, на мой погляд, сыходны тренд, ён будзе далей. Да пачатку, як я пазначыў, наступнага года, таму гэты актыў даже спекулятыўна, на мой погляд, пакуль што не цікавы. Таму проста, калі хтосьці верыць у біткоін,
Тэхнічна выглядае окей, сіні колер на абодвух таймфреймах, ніжэй зоны каштоўнасці. MACD ўжо нізка на тыднёвым, ужо зялёныя слупкі, але яшчэ не перасекліся сігнальныя лініі з лініяй MACD, таму гэта падзенне ці гэты дно могуць яшчэ нейкі час знаходзіцца тут. Ідзем далей эфірам. Выглядае таксама як біткоін, сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху танна на дзённым. Таксама яшчэ па MACD на тыднёвым аглядзе сігнальныя лінія не перасекліся, таму таксама яшчэ нейкі час можа быць на гэтым узроўні ці ісці ніжэй. Таму пака так. Золата. Узыходны тренд, але колер чырвоны на тыднёвым. MACD знаходзіцца яшчэ высока, добры пін-бар. Калі б гэты колер быў сіні, можна было б чакаць, што можна купляць на гэтым узроўні. Але зараз колер чырвоны, таму нічога рабіць не буду. Але навогуле выглядае окей, што ў зоне каштоўнасці на тыднёвым, у зоне каштоўнасці на дзённым. На дзённым MACD перасекае сігнальная лінія, што добра, але па тыднёваму агляду мне не спадабаецца, што MACD яшчэ высока і можа быць карэкцыя яшчэ глыбей. Я б чакаў более глыбокай карэкцыі. Срэбра, узыходны тренд, таксама MACD яшчэ высока, сігнальная лінія перасеклася MACD, я б чакаў, што карэкцыя дойдзе недзе да нуля. Таксама чырвоны колер забараняе што-либо рабіць, але таксама ўсё ў зоне каштоўнасці окей для пакупак, но нічога рабіць не буду. Медзь. Па медзі ўзыходны тренд, крыху дорага на абодвух таймфреймах, таму таксама пакуль рабіць нічога не будзем. Паладзіум. Вось паладзіум выглядае, на мой погляд, крыху лепш. Да, яшчэ гэта карэкцыя можа ісці глыбей, але яна можа ўжо і спыніцца. Ніхто не ведае будучыню. І тэхнічна выглядае так, што ўжо карэкцыя адбылася па MACD і ўжо нядрэнны ўзровень, таму што танна на тыднёвым, окей на дзённым MACD і сігнальная лінія перасекліся. І можна пазначыць на назіранне наступны тыдзень, каб купляць паладзіум. Газ. Газ сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, чырвоны колер. Была гэтая дывергенцыя пазначана, нейкі ўзровень, і яно ідзе ніжэй, таму нічога рабіць не трэба. Нафта цікавейшы інструмент, валацільнейшы апошні месяц. Што можна заўважыць, што гэта эйфарія нейкая, што вышэй ці манія, вышэй узроўня TRTR, вельмі дорага на тыднёвым, дорага на дзённым, індыкатары ўжо не паказваюць штосьці зразумелае, таму імі карыстацца нельга. І як мы ведаем, усё завісіць ад таго, што кажа Трамп, таму нельга казаць усё, што залежыць, што ён гаворыць, але ўсё дрэннае, што залежыць ад Трампа. І я не ведаю, як гэта зараз будзе вырашацца, таму што пасля месяца бамбёжкі Ірана нейкія ваенныя аб'екты ці карысныя аб'екты, яны ўжо разбомблены, якія магчыма было разбамбіць. І кожны наступны дзень, як гэта казаць, не ведаю тэрмін па-беларуску, прыдзельная палезнасць гэтай бамбёжкі ўсё ніжэй і ніжэй. Так і да мышэй дойдуць, як гаворыцца, таму што бамбіць будзе ўжо нечага і ніякіх перамоў не наступае і будзе нейкі тупік. Таму цяжка казаць, што будзе па нафце, але то, як зараз выглядае, на мой погляд, дорага для пакупак. Ці можа нафта быць даражэй? Калі яны перакроюць, я маю на ўвазе Іран гэты праліў, магчыма, можа быць даражэй, але Іран зарабляе грошы. Хто ведае, за пропуск гэтых танкераў яны бяруць зараз грошы ў юанях. Таму неяк так нафта ідзе,
але значна даражэй, і таму пакуль яна ідзе, я думаю, гэты ўзровень каля 100-110 будзе застанецца з намі, а калі яны перакроюць поўнасцю, тады ён можа пайсці вышэй. Але гэта не так, чтоб выгадна для Ірана. На мой погляд, даражэй яно ўжо не пойдзе пры тым, што як адбываецца по дэфолту, так сказать, калі нічога мяняцца не будзе, будзе нейкая бамбёжка, Іран будзе зарабляць дэньгі і гэтак далей. А сцэнарый, калі Іран пажадае перакрыць поўнасцю гэты праліў, я не ведаю. Я маю на ўвазе, што ў маёй фантазіі цяжка. Не, то, што хтосьці робіць глупства, гэта зразумела, але я б з гэтага зарабіць карысць, што калі ты закрыеш праліў, ты таксама не зможаш сваю нафту прадаваць, а Іран прадае таксама ж сваю нафту. Таму, думаю, нейкі час будзе прыкладна гэты ўзровень. Але я не спецыяліст таму, што там адбываецца, гэта толькі тэхнічны аналіз і нейкія базавыя факты, што я ведаю. Таму нафта дорага, нічога рабіць не трэба, ідзем далей. Рабуста, сыходны тренд, кава танна, але колер чырвоны, паттерна не бачна, просто далей. Кава арабіка, сыходны тренд, але колер чырвоны. Здесь быў нейкі ўзровень, і ўжо было б цікава штосьці купляць. Але бачна, што MACD ўжо нізка, ўжо спынілася, але яшчэ не перасеклося з сігнальнай лініі. І на дзённым графіку яно пойдзе, магчыма, яшчэ ніжэй на карэкцыю, і потым будзе адскок. Я б чакаў яшчэ раз тэста гэтага ўзроўня каля 280, і толькі потым спрабаваў бы купляць прыблізна так. Але можна пазначыць на наступны тыдзень, магчыма, яно адбудзецца за 2-3 дні і паспрабую адскокваць назад, таму ідзем далей. Какао. Какао я люблю, таму сачу за ім прыстальна. І зараз сыходны тренд, зараз ужо сігнальная лінія перасякае лінію MACD, што цікава. Колер сіні і танна на тыднёвым, окей, на дзённым графіку. На жаль, не бачна ніякай прыгожай дывергенцыі. Гэта значыць, што яно нейкі час можа быць на гэтым узроўні ці крыху спрабаваць ісці ніжэй. Але навогуле гэта ўзроўні каля 3000, што былі у 2020 годзе, і таксама 2900 гэта нейкі ўзровень псіхалагічны, ты што. Таму я б жаданне было б купіць недзе на гэтым узроўні 2900, напрыклад. Але навогуле какава каштавала каля 14 000, зараз каля 3000. Доўгатэрмінова яно можа вяртацца, але гэта склад некалькі фактараў, што не ураджай і гэтак далей. І навогуле, напрыклад, гэтыя сельскахазяйственныя культуры можна рабіць нейк так інвестыйна, што можна купляць, трымаць некалькі гадоў, і калісьці будзе не ураджай, а клімат змяняецца вельмі хутка зараз, то можа падскочыць цана на гэты актыў. Неяк так. Зараз пазначым на назіранне наступны тыдзень. Выглядае, на мой погляд, окей, але без паттерна таксама не жадаў бы купляць. Наступны Apple. Узыходны тренд, MACD амаль што карэкцыя скончылася. Колер сіні дазваляе купляць на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, але навогуле Apple выглядае як добрая магчымасць для пакупак. Але можа крыху пайсці яшчэ ніжэй. Калі аглядаць гістарычна, MACD пры карэкцыі ідзе ніжэй нуля, таму я б чакаў, што крыху можа пайсці ніжэй, але для тых, хто паважае і любіць прадукцыю Apple, магчыма, нядрэнная магчымасць, каб купляць. Amazon. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым. Ужо нізка MACD. Тут ужо адбываецца
амаль што дывергенцыя, але недакладна. І Amazon выглядае таксама окей. Але мне не спадабаецца для пакупак Amazon без паттерна. Я б хацеў штосьці бачыць. Хаця я карыстальнік Амазона, мне спадабаюцца сервісы Амазона. Купляць зараз я б не хацеў. Google. Што бачна па Google? Што узыходны тренд. Окей на тыднёвым, окей на дзённым. Выглядае на самой справе добра. Таму што Google гэта буйны гулец у сферы IT. Усё, што датычыцца неяк. Таму было б цікава купіць Google, але мне не спадабаецца, што гэтая MACD яшчэ высока. Я б чакаў бліжэй да нуля. Таму б я б чакаў, але можна пазначыць для назірання наступны тыдзень. Зараз окей на тыднём, окей на дзённым. Гэта прыкладна ўзровень лістапада. Амаль што 5 месяцаў таму. Нядрэнна можна купляць са зніжкай, так казаць. Microsoft. Microsoft сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Здесь могла бы быць дывергенцыя, але яе няма. Што я маю на ўвазе? Індыкатары паказваюць дывергенцыю, але каб яна была прыгожай, цена должна перасячы гэты ўзровень, прыкладна 380, і закрыцца вышэй. Тады б я казаў прыгожая дывергенцыя, і яно будзе расці. Але то, як зараз выглядае, што індыкатары штосьці паказваюць, але MACD яшчэ далёка ад сігнальнай лініі, і гэта значыць, што нейкі час яшчэ на гэтым узроўні можа цана знаходзіцца, таму што інертнасць рынкаў яна велізарная. Таму крыху чакаў, можна ісці далей. Tesla, пасля навінаў, якія я агучыў на пачатку, выглядае як сыходны тренд пасля гэтай дывергенцыі і падае ніжэй. Зараз танна на тыднёвым, танна на дзённым, і магчыма будзе падаць яшчэ нейкі час. Я б нічога не рабіў, ідзем далей. Мета. Мета выглядае таксама цікава ў тым плане, што гэта буйны манапаліст, і няма добрага аналагу Фейсбука ці WhatsApp ці Instagram. Ёсць TikTok, ёсць LinkedIn, але шмат карыстальнікаў яны маюць, больш мільярд, таму у іх усё будзе добра, яны могуць проста больш рэкламы адкручваць. Зараз сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Просто цікава, на мой погляд, таму што нізкія ўзроўні, і ўжо імпульсная сістэма дазваляе купляць на гэтых узроўнях. На мой погляд, выглядае окей. MACD ўжо нізка, ўжо першы зялёны слупок. Таму пазначым для назірання на наступны тыдзень. IBM, штосьці падобнае, сыходны тренд. Танна на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама магла бы быць дывергенцыя, але ўжо тут не далі дайсці ніжэй. Ужо пачыналі адкупляць раней, чым яно дайшло да 220 узроўня. Зараз выглядае таксама окей, на мой погляд. Можна ісці далей. Autodesk, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Не ведаю. Не ведаю. Навогуле праблемамі Autodesk і другімі нейкімі буйнымі кампаніямі, якія вырабляюць нейкі прадукт як платформу для чагосьці. Напрыклад, я працую ў кампаніі, мы будуем нейкі софт на базе Autodesk, і гэта значыць, што наша кампанія мее менш прыбытку, таму што каб
купляць нашу ліцэнзію. Канчатковы карыстальнік павінен набыць таксама ліцэнзію Autodesk. І гэта значыць, што наш прадукт танней, чым мог бы быць. І навогуле ўсе функцыі Autodesk не патрэбны, напрыклад. Ён вельмі велізарны і шмат чаго робіць. Але для нашых спраў гэтага ўсяго не патрэбна. Але калі гэта было прынята рашэнне 20 ці 30 гадоў таму, альтэрнатывы не было. Але зараз Meet Shai выглядае так, што нейкую простенькую платформу знайсці на open source, перабудаваць яе хутка пад свае справы, потым адаптызаваць софт пад гэтыя API-вызавы, і табе больш не патрэбен Autodesk як нейкая платформа, на якой гэта ў пачатку ўсё будавалася. Таму па меры таго, як пашыраецца магутнасці Shai, на мой погляд, гэта выглядае нейкай праблемай для многіх кампаній, на аснове якіх будуюцца нейкія плагіны ці што. Таму што ці гэтыя індыкатары, например, ёсць шмат людзей, каналаў, якія прадаюць індыкатары для TradingView. Што ты можаш зрабіць зараз ужо? Ты можаш паглядзець, як працуе гэты індыкатар, пайсці ў нейрасетку і казаць: вось гэты індыкатар, паразмаўляць з ім, падумаць, як ён працуе, і зрабіць свой аналаг і не плаціць нікому грошы кожны месяц за ліцэнзію ці карыстанне і гэтак далей. І таму вылучаецца, што калі у літаратуры ці патэнтнае права ці аўтарскае права працуе, то зараз ты можаш зрабіць аналаг нейкі не для таго, каб яго перапрадаць, да, гэта будзе плагіат, але каб ім карыстацца ў сваіх мэтах і нікому не плаціць за гэта. Таму гэта выглядае неяк так, што навогуле гэта можа быць праблемай для многіх кампаній, якія робяць штосьці такое, што раней гэта было цяжка перабудаваць у адзіночку, але зараз гэта магчыма зрабіць. Таму гэта меркаванне застаецца. І зараз сыходны тренд, хаця менавіта Autodesk вельмі магутны, ён, я думаю, перажыве гэта, таму што асноўны прыбытак, я думаю, не ад таго, што хтосьці робіць плагіны і карыстаецца Autodesk. З другой стороны, хтосьці, хто не робіць плагіны з нейрасеткай, зможа зрабіць нейкія простыя плагіны для Autodesk і карыстацца ў паўсядзённым жыцці. Таму гэтак у абодве бакі ў нейкім сэнсе. І зараз танна на абодвух таймфреймах, окей для пакупак. Я ўжо калісьці купляў, трымаў, выйшаў. Зараз гэтая дывергенцыя скончылася. Выглядае так, што дзесьці на гэтым узроўні і ўжо можна глядзець, каб купляць. Даже, напрыклад, на наступным тыдні. Пазначым для назірання, ідзем далей. Coca-Cola. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. MACD высока, проста ідзем далей. Procter & Gamble. Я трымаю яшчэ гэту акцыю, не закрыў, калі было патрэбна. Зараз сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Рабіць нічога не трэба. Таму будзем назіраць, што адбываецца. Ідзем далей. First Solar. Сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. MACD яшчэ не супакоілася, таму я б чакаў, што нейкі час будзе прыблізна на гэтым узроўні, таму таксама пакуль што ідзем далей. JP Morgan Chase. Цікавы банк. Таму, што можна казаць, сыходны тренд пачаўся, але на гэтым тыдні ўжо бачны выразны адскок. Таму можна пазначыць таксама на назіранне на наступны тыдзень. Карэкцыя па MACD скончылася, яно дайшло ніжэй нуля, што добра, і ўжо можна
купіць недзе паўгадовай ці амаль што даўнасці цэну, што добра, там пазначым Pfizer. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, дорага на дзённым. Навогуле цікава, што Pfizer быў доўгі час недзе здесь унізе і зараз пачаў расці. Можа ён дайдзе да ўзроўню 50. Будзем глядзець, але зараз ужо крыху спазніліся мы, таму нічога не робім, ідзем далей. Сіска, узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, MACD высока, я б нічога не рабіў, ідзем далей. TNT, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама пакуль нічога не робім. Альтрыя, узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, таксама пакуль ідзем далей. Netflix, цікава па Netflixу, штосьці адбывалася і зараз вяртаецца у усходны тренд. Што менавіта я слухаў навіны, што Netflix павышае кошт для карыстальнікаў, таму магчыма гэта падштурхнула інвестараў купляць. Таму неяк так пакуль што мы не купляем. Walt Disney, сыходны тренд, танна на абодвух тайфреймах. Можна пазначыць, але я не ўпэўнены, што гэта добрая магчымасць. Выглядае так, што Walt Disney у нейкім канале, таму выразна было б чакаць магчымасць па 75 недзе, таму ідзем далей. Nestlé, окей на тыднёвым, окей на дзённым, цяжка казаць, што адбываецца, там таксама нічога рабіць не будзем. Airbus, сыходны тренд пасля дывергенцыі і зараз яшчэ не супакоілася гэта. Ужо сіні колер на тыднёвым, сіні колер на дзённым, танна на абодвух тайфреймах. Можна пазначыць, але я не ўпэўнены, што гэта яно. Таму што, як заўжды, я б шукаў нейкі паттерн, за які я б мог бы зачапіцца, але без яго не жадаю. Hensoldt, таксама сыходны тренд, але ўжо крыху дорага на абодвух тайфреймах, таксама пакуль нічога не робім. SAP, узыходны тренд, MACD на тыднёвым аглядзе высока. Недзе окей каля зоны каштоўнасці на абодвух тайфреймах, але я пачакаў бы карэкцыю па MACD таму далей. ThyssenKrupp, пачынаецца сыходны тренд, MACD амаль што карэкцыя дайшла до нуля, што добра, але колер чырвоны, таму нічога рабіць не трэба. Kratos Defense, таксама пачынаецца сыходны тренд, колер чырвоны, MACD яшчэ высока можа пасць крыху ніжэй, таму таксама можна ісці далей. Siemens, сыходны тренд, адскок, сіні колер, танна на тыднёвым і добра на дзённым у зоне каштоўнасці. Знаходзіцца на ўзроўні лютага мінулага года. Цікава. Упаў на 30% за некалькі тыдняў. Можна таксама пазначыць. Навогуле мне цікавы нямецкія і еўрапейскія акцыі, таму што яны намініраваны ў еўра, і я жыхар еўразвязы, таму таксама ўсё лічу ў еўра. І гэта ў нейкім сэнсе лепш, чым купляць штосьці амерыканскае, таму што гэта канвертацыя валют можа час па часу кепска выглядаць. Siemens Energy, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але MACD высока, таму пакуль нічога не робім. ASML Holding, таксама узыходны тренд, окей на тыднёвым, танна на дзённым, але MACD высока, я б чакаў ніжэй. SAP, сыходны тренд, я купіў вельмі высока і зараз шукаю магчымасць, каб дакупляць.
Што можна пазначыць? На дзённым выглядае індыкатар як дывергенцыя, але я б чакаў, каб яно закрылася вышэй узроўня 162. Гэта было б паказчыкам, што гэты тренд уніз ужо не працуе. Але, магчыма, трэба дакупляць, таму што вельмі большая знічка. І зараз сіні колер дазваляе купляць, і танна на тыднёвым, і крыху танна на дзённым. І неяк так ужо выглядае гэтая дывергенцыя, хоць не як у буквару, але па індыкатарам штосьці ўжо адбываецца. Там пазначым Infineon Technology. Узыходны тренд, але MACD высока, я б чакаў некалькі тыдняў яшчэ карэкцыю, таму таксама колер чырвоны забараняе, нічога не робім. ADN сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Таксама тут пака нічога паттерна не бачна, поэтому я б проста чакаў далей. ST Microelectronics узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, проста далей. B Semiconductor таксама дорага на абодвух таймфреймах, узыходны тренд. Amadeus IT Group сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама індыкатары ўжо паказваюць нейкі разварот, але няма прыгожай дывергенцыі і яшчэ далёка да перасячэння, таму я іду далей. Quanti Group, тут нейкі флэт, таму колер чырвоны, нічога не зразумела, проста далей. Prosus сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым, таксама пакуль што не бачна прыгожага паттерна. Мы штосьці малявалі дагэтуль, але яно не адпрацавала, таму чакаем далей, ідзем далей. Hermes, таксама штосьці атрымаю Hermes, лакшыры. Заходны тренд, вельмі танна, дрэнныя справаздачы і гэтак далей. Трэба дакупляць, калі я атрымаю ўжо гэту акцыю, ці закрываць на гэтым узроўні. Але чырвоны колер не дазваляе ні купляць, ні прадаваць, таму нічога рабіць не буду. Хайнекен. Таксама нейкі флэт, танна, але колер чырвоны, таму проста далей. British American Tobacco. Заходны добры тренд. Окей на тыднёвым, окей на дзённым. Крыху дорага на абодвух, але можна пазначыць, калі будзе магчымасць злавіць крыху танней. На мой погляд, у неспакойны час выглядае як добрая акцыя. Зеланда. Сыходны тренд, ужо пятае дно, ці якое яно малюе, але гэта ўсё яшчэ сыходны тренд. Танна на абодвух таймфреймах. Я ўжо трымаю дзве пазіцыі, таму пакуль што няма ніякага добрага паттерна, нічога рабіць не буду. CD Projekt. Чакаю, калі будзе якісьці паттерн па CD Projekt, але пакуль што яго не бачна. Здесь пасля гэтага росту карэкцыя па MACD, і яна яшчэ, магчыма, не скончылася, таму чакаем далей, але зараз ужо танна на тыднёвым, окей на дзённым. Выглядае не дрэнна. Taiwan Semiconductors TSMC. Усё добра, таму што буйны тренд, крыху дорага, ці окей на тыднёвым, окей на дзённым, але MACD высока, я б чакаў, калі гэтая карэкцыя ўсё ж такі адбудзецца ці скончыцца. Nintendo сыходны тренд, танна, але колер чырвоны, проста далей. Sony сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Цікава, што гэты ўзровень яшчэ не закрыты, таму гэтая карэкцыя, дывергенцыя, нічога яшчэ не скончылася, таму проста далей. Vodafone. Узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, там таксама нічога не робім. Nokia, цікава, Nokia паказвае рост, буйны сходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не робім. Ericsson таксама добры узыходны тренд, нічога не робім, ідзем далей.
BMW. Сыходны тренд, окей на тыднёвым, окей на дзённым. Пасля таго, што электракары Tesla мае заняпад, не думаю, што для BMW гэта добры сігнал, на мой погляд. Таму навогуле аўтапром менавіта прайграў барацьбу супраць кітайскіх электракараў ці што. Таму ідзем далей. Volkswagen таксама сыходны тренд. Танна на тыднёвым, окей на дзённым. Таксама я б і казаў, што тэхнічна выглядае окей. Нейкі флэт, канал на гэтым узроўні, яно адскоквае ад 80 прыкладна і ідзе да 100. Але калі фундаментальна я не веру ў гэты актыў, таму і не жадаю купляць. Pony AI гэта цікавы таксі, якія я ў мінулым выпуске гаварыў, што яны запусціліся ўжо ў Еўропе, спрабуюць запусціць. Таму будзем чакаць. Зараз добры пін-бар для пакупак. Добрая была справаздача і навогуле напрыканцы наступнага тыдня было б цікава купляць. Паглядзім. Bayer. Узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але MACD высока, я б чакаў бы карэкцыю ніжэй. BASF узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. Paribas яшчэ узыходны тренд, але MACD высока, будзе карэкцыя, на мой погляд, і колер чырвоны, таму таксама можна ісці далей. Societe Generale узыходны тренд, але карэкцыя па MACD і окей у зоне каштоўнасці на абоіх таймфреймах, таму можна пакуль што купляць, але я б чакаў бы карэкцыю крыху глыбей. Louis Vuitton сыходны тренд. Нейкі адскок пачынаецца на гэтым узроўні. Танна на тыднёвым, окей на дзённым. Я трымаю Hermes, і Hermes падае. Напрыклад, гэта лакшэрі сектар у адным напрамку, таму пакуль што не да лакшэрі, ідзем далей. Pernod Ricard, алкаголь ідзе на нет. Сыходны тренд. Танна на абодвух таймфреймах, колер чырвоны, проста далей. Sanofi калісьці купіў, я трымаю гэты пазіцыю далей, нічога не адбываецца пакуль што. Што цікава, што гэта была дывергенцыя на дзённым і тыднёвым графіку, таму я купіў, таму проста трымаю. І зараз ужо крыху дорага на абодвух таймфреймах, таму нічога тут. Ідзем далей. Valeo сыходны тренд. MACD ўжо нізка. Окей на тыднёвым. Танна на дзённым, колер чырвоны. Пакуль што таксама нічога. Capgemini сыходны тренд. Танна на тыднёвым, окей на дзённым. Не ведаю. Без паттерна купляць такое не хацелось бы, але тут паттерн выглядае крыху выразна, чым на астатніх графіках. Таму я паказаў, што навогуле выглядае добра. Да, гэта першы паттерн, які мы бачым за апошнія 3 тыдні. Вось гэтая прыгожая дывергенцыя на дзённым графіку. І на гэтым тыдні колер сіні. І гэта магчымасць. Да, я пазначу Capgemini или Gemini, не ведаю, як правільна гэтая акцыя. Таму навогуле выглядае окей. І апошняя справаздача была таксама добрая. Выглядае як добры прэтэндэнт на пакупку. Я не ведаю дакладна, што яны робяць, штосьці ў IT, але што. Ідзем далей. Цікава, што штосьці знайшлі ўжо добра. Thales узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, ідзем далей.
банка Сантандер, узаходны тренд, MACD яшчэ высока. Окей, на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Не ведаю. Здесь буйны тренд. Можа ён працягнецца, а можа будзе больш глыбокая карэкцыя. Таму я проста іду пакуль што далей. На варце узаходны тренд дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. MBB. Узаходны тренд, MACD высока на тыднёвым, на дзённым у зоне каштоўнасці, окей. Таксама пакуль што не ведаю. Свенскі Хандельсбанк, пакуль што намінальна узаходны тренд, але апошнія дзве свечкі ніжэй зоны каштоўнасці. Ідзе гэтая карэкцыя бліжэй к нулю. Таму б я б чакаў, што яшчэ адбудзецца карэкцыя ці пратаргоўка на гэтым узроўні, таму ідзем далей. Game Workshop, таксама карэкцыя па MACD, окей, на тыднёвым, танна на дзённым, можна ісці далей пакуль што. Банка де Сабадell, сыходны тренд, карэкцыя па MACD, танна на тыднёвым, окей, на дзённым, але б я б чакаў крыху яшчэ карэкцыю, таму далей. Світбанк, узаходны тренд, таксама MACD яшчэ высока. Окей, на абодвух таймфреймах, але колер чырвоны, там можна адразу ісці далей. Біомерикус, сыходны тренд. Нейкі адскок, танна на тыднёвым, окей, на дзённым. Што можна пазначыць? Можна пазначыць таксама добры паттерн. Што пасля гэтай свечцы, пасля таго, як яно закрылася вышэй гэтага ўзроўню па 92,8 недзе, выглядае як добры паттерн, таксама можна пазначыць на пакупку. Медыцынскія тэхналогіі, таму цікава. Навогуле, я на гэтым тыдні глядзеў інтэрв'ю з Юрам Мельнічкам, хто ведае беларускі прадпрымальнік вельмі. І ён гаворыць, што ўжо ёсць магчымасць жыць неверна перадаю мыслі. Не ёсць магчымасць, што ўжо знойдзены белок, які накапліваецца ў клетках, які не дае нам жыць ці за кошт якога мы стараем і гэтак далей. І калі будзе прышчэпка пасля 60, то мы зможам жыць таксама добра і пасля 60, і наша жыццё будзе лепш і да 120 ці да 130 гадоў, што цікава. І на гэтым фоне исследаванне ў біоіндустрыі фармацэўцікі вельмі цікавае, таму што раней для таго, каб рабіць исследаванне, цябе патрэбна вельмі шмат людзей, але зараз штучным інтэлектам гэтыя исследователи, штучны інтэлект патрабляе толькі электрычнасць. Для гэтага значыць, што нам не патрэбна 1000 людзей у нейкай кампаніі, патрэбна проста больш электрычества. І таму можна чакаць, што хутка гэта не хутка, а хутка на доўгатэрміновай дыстанцыі, прыкладна 15-20 год, што адбудуцца вельмі буйныя змены ў здраваахове, што рэальна людзі будуць жыць ужо не 80 гадоў, прыкладна як сярэдні у Еўропе, а пойдзе да 100 ці 120 у наступныя 30-40 лет. Цікава. Гэта ўсё лірыка, але біомерикус цікавая магчымасць, таму што добры паттерн дывергенцыі на дзённым, на тыднёвым таксама колер сіні. Што дрэнна, так то, што была нядобрая справаздача ў адрозненні ад Capgemini, там была добрая справаздача і добры паттерн. Тут апошняя справаздача была дрэнная і ёсць паттерн, таму Capgemini выглядае лепш.
Компас груп сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Не ведаю, што гэта адбылося на дзённым, нейкі выбух. Таму бах у данных. Там просто ідзем далей. Lloyd Banking Group, узыходны тренд, ужо адскок на гэтым тыдні. Окей, на тыднёвым крыху дорага на дзённым. І карэкцыя, магчыма, скончылася, але я б ждаў, што яна можа дайсці да нуля. На папярэдніх MACD мінулым бачна, што яна даходзіць да нуля, таму таксама пакуль што нічога не робім. Sage Group, сыходны тренд, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым, ідзем далей. Tesco, узыходны тренд, дорага на абодвух, проста далей. DSV, пакуль што ўзыходны тренд, адскок, але MACD яшчэ высока, я б чакаў, што будзе карэкцыя, таму ідзем далей. HSBC Holding, узыходны тренд, дорага, MACD высока, нічога цікавага. А Tran Holding, узыходны тренд, вельмі дорага, таксама ідзем далей. Boston Scientific, сыходны тренд, вельмі танна, я трымаю гэтую пазіцыю, гэта ўжо сколькі, 40%, як яно упала. Не ведаю, што адбылося менавіта, што такое адбылося, што паследнія добрыя справаздачы, зараз такое буйное падзенне. Але я аглядаю гэта тэхнічна. Тэхнічна было б добра мець нейкі стоп-лос, напрыклад, на ўзроўні 90 і проста закрыць. Гэта было бы добра. Што я раблю? Проста купляю, штосьці чакаю, потым калісьці закрываю. Гэта не сістэматычна, але што зрабіць? Зараз вельмі танна, чырвоны колер, таму ідзем далей. Adobe, сыходны тренд, сіні колер. Таксама мог бы быць нейкі добры паттерн па дывергенцыі, але яшчэ нет, таму што гэты ўзровень не перакрыты 245. Таму таксама пакуль што ідзем далей. Duolingo, сыходны тренд, танна таксама, але таксама не бачна нейкага добрага паттерна, таму я пішоў далей. Checkpoint Software, таксама трымаю гэту акцыю, сыходны тренд, танна на тыднёвым. Окей, на дзённым ёсць нейкі паттерн па індыкатару, але няма закрыцця гэтага ўзроўня. Калі гэты ўзровень будзе перакрыты 150-30, тады можна дакупляць. На мой погляд, можна пазначыць на наступны тыдзень, што окей. SME Group, узыходны тренд, дорага на абодвух, проста далей. F5, узыходны тренд, дорага, проста далей. Fox Corporation, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым. Няма ніякага паттерна, проста далей. Fortinet, нейкі флэт апошні час, нічога не зразумела, проста далей. Infosys Limited, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым. Таксама паттерна пака ніякага не бачна, таму прывітанне, ты часам сам сабе супярэчыш, я без крыўты гэтага далей, але ты часам кажаш пра бурбалку ШАІ і ў той жа самы час кажаш, з дапамогай ШАІ можна праводзіць даследаванні і гэтак далей. Можаш не бурбалка, дзякуй. Гэта трэба неяк раздзяліць. То, што датычыцца бурбалкі, яны гавораць, што будзе гэты суперінтэлект, які заменіць чалавека. І неяк яны спрабуюць на гэтым зарабляць деньги, што і хто першы зробіць гэты інтэлект, які будзе вумнейшы, чым чалавек. Што датычыцца ШАІ, то як ён выглядае зараз, гэта добры tools, каб аўтаматызаваць нейкія рэчы. Напрыклад, я вельмі кожны дзень штосьці раблю з ШАІ, і мне гэта дапамагае і паскарае маю работу, і навогуле у прыватным жыцці, так і ў рабочы дзень я вельмі шмат выкарыстоўваю. Я магу аўтаматызаваць многія працэсы, я магу штосьці шукаць паралельна.
магу код пісаць паралельна. Напрыклад, ёсць нейкія праекты маі прыватныя, што я хацеў бы штосьці патэставаць. Для гэтага мне павінен быць час, каб пісаць код самому. Але я магу проста штосьці наказаць, штосьці зрабіць, як гэта прататып нейкі, і казаць копілот нямецкая мова, што ён павінен зрабіць гэта ў аўтаматычным рэжыме, і праз час нейкі, праз гадзіну ці дзве я магу паглядзець, што адбылося, потым напісаць некалькі прамптоў, ісці далей па сваіх справах, і яно ўсё робіць гэта аўтаматычна. Гэта вельмі добры вынік. А што датычыцца поиска інфармацыі, напрыклад, як праграміст, я маю большы легаси код, і гэты інструмент робіць для мяне неяк як Google, што я магу добра шукаць штосьці ў гэтым кодзе. Таму то, як кампаніі гэта выкарыстоўваюць і гэтак далей, гэта вельмі добра. Але колькі грошай яны туды укідваюць, гэта недобра. І я маю на ўвазе, бурбалка гэта не то, што будзе дрэнны прадукт з гэтага. Напрыклад, як у даткомах было шмат кампаній у той перыяд, было шмат грошай туды уліта, і эфект выжыўшага мы ведаем толькі пра Google, Amazon, Apple ці штосьці яшчэ. Але былі тысячы кампаній, якія былі банкротамі напрыканцы. Так будзе і зараз, што OpenAI, напрыклад, ён не ведаю чаму сабраў так много грошай, але напрыканцы ён будзе банкротам, ці праз 10 год ужо не будзе такой кампаніі навогуле. У гэтым плане, што людзі кідаюць много грошай, але тыя, хто застануцца, мы навогуле менавіта не ведаем гэтыя кампаніі. У гэтым плане. Не ведаю, добра ли растлумачу, што я маю на ўвазе. Так. Паглядзець кампанію Grab. Давай паглядзім. Спадзяюся, гэта Holding Limited клас А. Калі гэта не гэта, тады будзем па назве шукаць. Grab. Так, на тыднёвым аглядзе суходны тренд. Падзенне MACD нізка, што добра для магчымых пакупак, але сігнальная лінія яшчэ не перасеклася. Таму я б чакаў, што нейкі час яно можа спыніцца на гэтым узроўні, ці крыху пайсці ніжэй, і на дзённым агляду проста падзенне без ніякага паттерну на спынення, на мой погляд. На мой погляд, яшчэ рана каб купляць, але апошняя справаздача выглядае, што штосьці добрае, прыбыль, але прыбытак не. Таму тэхнічна выглядае, што ніжэй зоны каштоўнасці на абодвух таймфреймах, але няма ніякага паттерну каб купляць, кармя чапляцца за гэты ўзровень 3.60. Але гэта такое. Таму неяк так. І далей пытанне. Чытаў, зараз шмат кампаній пішуць код з дапамогай шаі, у некаторых нават большасць пішуць з шаі. Што я магу казаць? Я працую як праграміст апошнія 2 гады, і калі падумаць, 2 гады плюс 4 гады інстытута, гэта штосьці я ведаю, але не шмат, будзем крытычна адносіцца да маіх ведаў. І навогуле з шаі, калі ты ведаеш, што ты павінен рабіць, і можаш растлумачыць, што трэба быць зроблена, ён можа зрабіць гэта не горш, чым я, але гэта будзе нашмат хутчэй. І маё меркаванне, што калі хто мае 20 гадоў у
праграмаванні і ведае архітэктуры лепш, чым я, і ведае прадукт лепш я. Ён можа і здольны зрабіць шаі лепш, чым я магу зрабіць навогуле з шаі ці без шаі. Таму маё меркаванне, што у гэты бок усё ідзе. Напрыклад, мой тімлід на пачатак быў вельмі скептычны да шаі, але потым ён паспрабаваў нейкі час, і зараз ён мее гэты вау-эфект, што ён не ведаў, што шаі можа зрабіць так шмат, так добра, калі хтосьці піша добры промпт. Калі ты зразумееш, што тебе патрэбна, в общем, навогуле шаі добрая, на мой погляд, тулс для праграмістаў. Таму што яно вывучалася на кодзе, гэта значыць, што яно можа пісаць штосьці па аналогіі. І калі разглядаць праграмаванне, гэта не ракета, не нешта касмічнае, гэта просты набор алгарытмаў, кодаў, які ўжо быў шмат тысяч разоў недзе зроблены. Калі б гэтага не было, тады можна казаць, што цяжка было б гэта рабіць, але чаго не хапае, на мой погляд, таго, што робіцца ў нейкіх другіх сферах, напрыклад, у медыцыне ці хіміі, што ёсць нейкія эксперты, якія бяруць гэтыя адветы шаі і як гэта рукамі карэктуюць і гавораць, што гэты добры адказ ці гэта дрэнны. І калі будзе нейкі кансіліум ці нейкая прылада спецыяльная шаі для кода, што нейкія добрыя праграмісты сядуць і дапамогуць шаі пісаць больш лепшы код, якія існуюць добрыя кнігі і гэтак далей, то шаі проста зможа лепш, чым хто-либо пісаць гэты код. Я вижу у перспектыве 5 гадоў, што праграмісты навогуле не будуць пісаць код рукамі. Гэта маё меркаванне, што гэта будзе проста не патрэбна. Таму я зараз карыстаюсь актыўна шаі, таму што гэта не мае сэнсу не карыстацца гэтай тэхналогіяй, і тады ты як гэта не зможаш карыстацца тэхналогіяй, якая патрэбна гэтаму часу, але рукамі пісаць гэта неэфектыўна. Вось што я думаю. Што датычыцца багаў, так людзі таксама робяць багі і без шаі. Таму я не ведаю. Гавораць, што шаі гэта штосьці дрэннае і глупае. І калі разглядаць гэтую скорасць, з якой ён развіваецца, напрыклад, 4 гады таму назад быў адкрыты гэты чат GPT, можна было спрабаваць нейкі Python-код. І прайшло 4 гады, зараз можна пісаць не толькі Python, можна пісаць што заўгодна, і качества гэтага кода нашмат лепш. Таму можна толькі чакаць, што яшчэ праз 5 гадоў ужо кожны можа проста словамі напісаць нейкую праграму, і яна будзе працаваць, як ты таго пажадаеш. Окей, пайшлі далей. T-Mobile, суходны тренд, чырвоны колер, танна, але не цікава. United Airlines, суходны тренд. Танна на абодвух таймфреймах. Я б чакаў, што яшчэ будзе нейкі час ісці ўніз гэтая карэкцыя, ці спыніцца, няма яшчэ перасячэння, таму таксама пакуль што нічога не зробіш. Vion, суходны тренд, танна на тыднёвым, чырвоны колер, проста ідзем далей. VF Corporation яшчэ намінальна узыходны тренд, але апошнія 4 свечкі закрыліся ніжэй. Танна на тыднёвым, окей на дзённым, я б чакаў карэкцыю крыху глыбей, таму далей. Welltower, магчыма, была пазначана дывергенцыя, але яна пакуль што не адпрацавала. Зараз дорага на абодвух таймфреймах, таму далей. Argen X, суходны тренд, танна на тыднёвым, дорага на дзённым, таму проста пакуль што далей. Billerud, суходны тренд, танна на абодвух таймфреймах. Сіні колер, і цікава, што выглядае таксама як дывергенцыя.
але яна не закрылася выжэй гэтага ўзроўню 6,75. Але выглядае цікава, на мой погляд. Таксама можна пазначыць, што ў наступным тыдні, калі яно будзе недзе на 6,80, можна спрабаваць купляць, напрыклад. Таму што выглядае добрая дывергенцыя, здесь гэты пін-бар. Да, яшчэ MACD і сігнальная лінія не перасякліся і вельмі далеко. Гэта значыць, што на гэтым узроўні яно можа знаходзіцца нейкі час. І навогуле гэта целюлозная прамысловасць. Можа, яна і не дасць ніякіх іксоў, але тэхнічна можа адскачыць недзе сюды 10-15%. Паглядзім. Фьючер сыходны тренд, вельмі танны чырвоны колер, нічога не робім. MIPS сыходны тренд, танна, окей, на дзённым. Не бачна тут. Тут тоже штосьці падобнае да дывергенцыі, але не так выразна, і таму я б не казаў бы. Калі не можаш вокам зафіксаваць гэта, то лепш скіпаць. І не, просто далей. Quilter PLC. MACD яшчэ высока можа быць карэкцыя, намінальны ўзыходны тренд, адскок. Таксама пакуль што паттерна не бачна ніякага, ідзем далей. Біацлей, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым, MACD высока, нічога я б не рабіў. Alstom сыходны тренд мог бы быць, але MACD з лісакальнай сярэдніні яшчэ не перасякліся, але MACD высока і можа яшчэ карэкцыя адбывацца нейкі час. 3i Group, сыходны тренд, адскок. Тут нічога не адбылося, як мы планавалі, можна выдаліць. І зараз проста танна на тыднёвым, окей, на дзённым, але без паттерна я б не лез. Erste Group, узыходны тренд, але апошнія 4-5 свечак закрыліся ніжэй. І яшчэ MACD высока можа пайсці ніжэй, таму я б чакаў бы крыху ніжэй. Але зараз ужо добра для пакупак навогуле. Можна пазначыць, але я б чакаў бы ніжэй, пакуль гэта карэкцыя не скончыцца. AP Moller, узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, окей, на дзённым танна, але MACD высока, таму таксама далей. Zoetis, сыходны тренд. Тут штосьці я пазначаў, што выглядае цікава. Што таксама можа быць доўгая дывергенцыя з пратаргоўкай. І цікава, што зараз адбываецца таксама дывергенцыя по тыднёваму агляду. Першы маленькі зялёны слупок і сіні колер на... Гэта выглядае вельмі добра. Калі не памыляюся, хтосьці спытаў пра гэтую акцыю, я яе дабавіў. Яны робяць прышчэпкі для хатніх пітомцаў. І зараз выглядае так, што ёсць нейкі ўзровень. Гэтая карэкцыя ці падзенне, ці штосьці яшчэ пасля хая ўжо амаль што скончылася. І зараз выглядае окей, як спрабаваць купляць. Да, я пазначу на наступны тыдзень, цікава. Ідзём далей. Imperial Brands, таксама пачынаецца сыходны тренд, танна, але колер чырвоны, нічога не трэба рабіць. Unilever, сыходны тренд, вельмі танны чырвоны колер, таксама пакуль нічога. M2 Aero, сыходны тренд, скок, танна, окей, на дзённым. Не ведаю, я б чакаў бы яшчэ штосьці невыразна. Скончылася падзенне ці не. Roche Holding.
Узыходны тренд, MACD высокая, я б чакаў карэкцыю, там просто далей. Аэрапорт Цюріха узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога не зробіш. Аляска груп, сыходны тренд, чырвоны колер, просто нічога. Брыстол Майерс Скрип, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым і MACD высокая, таму магчыма будзе карэкцыя. Віза сыходны тренд, танна на абодвух таймфреймах, сіні колер. Можна купляць, але без паттерна. Штосьці не цікава, можна пазначыць. Але паттерн, магчыма, быў па MasterCard на мінулым тыдні, таму можна даглядаць, што здесь. І тут штосьці не цікава. Выглядае як просто сыходны тренд. Танна, але купляць сыходны тренд. Таксама можна біткоін купляць, просто сыходны тренд, што танна, але жадання няма. Нямецкі банк, сыходны тренд, адскок, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Не ведаю, таксама танна, але гэта не значыць, што трэба купляць, што пакуль ніякага паттерна не бачна, ні добрай цені, нічога не бачна. Цеха Робінсон, узыходны тренд, MACD высока, чырвоны колер, таксама пакуль нічога не робім. Клор, сыходны тренд, чырвоны колер, таксама нічога не робім. О, Kinder Morgan, я трымаю гэтую акцыю, што бачна, што здесь ідзе нейкая карэкцыя на дзённым таймфрейме. Трэба, магчыма, закрываць ужо гэтую акцыю. Таму што апошнія дзве свечкі закрылись ніжэй зоны каштоўнасці, і магчыма яно будзе ўжо падаць, і будзе нейкая карэкцыя, і добра зачыняць акцыі, калі яны высока, а не нізка. Як гэта не странна. Штосьці падвінуў неяк. Окей, зараз вельмі дорага, таму нічога не робім, але я пазначу, што трэба даглядаць гэтую акцыю, каб закрываць. Lumen Technologies пачынаецца сыходны тренд, амаль што скончылася гэтая карэкцыя. Окей, танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Таксама ніякага паттерна не бачна, таму просто пакуль што далей. United Health сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей на дзённым. Здесь выглядае як дывергенцыя гэты паттерн. Гэты паттерн мне спадабаецца. І на гэтым тыдні таксама сіні колер з'явіўся, што цікава для пакупак. Таксама можна пазначыць United Health выглядае. Быў доўгі тренд, потым гэтае падзенне. І зараз пасля гэтага адскока можа аднавіцца, а можа не аднавіцца, але навогуле тэхнічна выглядае окей. Што ёсць дывергенцыя, што ёсць адскок. Можна паспрабаваць паглядзець. Яшчэ таксама маю нейкі фільтр, я спрабаваў натрэніраваць мадэль, але пакуль што не даходзяць рукі, каб у рэал-тайме, напрыклад, калі я бачу гэтую мадэль, ці знойдзе гэтую ж мадэль праграма, і зможаце яна класіфікаваць яе і казаць, гэта добры паттерн ці не. Было б сапраўды у лайв-эфіры добра гэта неяк рабіць, але гэта на наступныя годы ці месяцы, можа, калісьці зраблю да канца. Зараз просто пазначым, ідзем далей. ServiceNow, сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Тут таксама штосьці падобнае на дывергенцыю, што ёсць нейкі гэты ўзровень. Ён некалькі разоў спрабаваўся быць прабіты. Ёсць адскок. І гэтая глыбокая нізіна ўжо скончылася па MACD, і MACD сігнальная лінія амаль што сустрэліся.
І апошняя справаздача была добрая, выдатная. Можна пазначыць таксама цікавая акцыя. На гэтым тыдні шмат што з'явілася цікавага. Трипком сыходны тренд, танна на тыднёвым, танна на дзённым. Здесь штосьці ніжэй гэтага ўзроўня. І здесь ужо не так прыемна выглядаюць гэты паттерн, там просто далей. Terra Pharmaceutical, узыходны тренд, MACD яшчэ высока. Окей, на абодвух таймфреймах можна пазначыць, але не ўпэўнены. Я б чакаў ніжэй гэтую. Да, тыднёвы агляд адчаі. Не, я маю на ўвазе, што гэты паттерн, напрыклад, па ServiceNow, я запраграмаваў, што ён можа быць знойдзены праграмкай, напрыклад, і потым я прааналізаваў каля, не ведаю, 7-8 тысячы такіх паттернаў. Потым я спрабаваў натрэніраваць мадэль. Потым мадэль выглядае добра неяк, што можа класіфікаваць гэтыя паттерны. Потым можна закінуць гэты паттерн у праграмку і спытаць, ці добра гэта для пакупкі ці не. І ўсё гэта можна было б рабіць у лайфе, але гэта патрабуе час, каб гэта ўсё добра пайплайн зрабіць. Што, напрыклад, я магу взяць гэты тыкер ад ServiceNow, спытаць праграмку, і яна кажа да ці не, напрыклад. Але спрабую наступныя месяцы гэта неяк зрабіць, паспрабаваць. Зараз гэта яшчэ вельмі пачатковы праект. Окей, Tapestry. Узыходны тренд, крыху дорага на тыднёвым, танна на дзённым. Пакуль нічога не робім, ідзем далей, MACD высока. Take-Two Interactive, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым. Мне спадабаецца, здесь таксама выглядае штосьці цікавае, як паттерн. Добра выглядае, таксама трэба пазначыць. Verisync Analytics, сыходны тренд, чырвоны колер. Нічога рабіць не будзем, просто далей. Verisync, узыходны тренд, дорага, нічога не робім. AppView, сыходны тренд, карэкцыя па MACD, чырвоны колер, таксама пакуль нічога не робім. Iron Mountain, узыходны тренд, дорага, таксама нічога не робім. Marathon Petroleum, цікава, што крыху спаў. Узыходны тренд вельмі дорага. Quanta Service, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей, на дзённым. Таксама пакуль нічога не робім. ExxonMobil, таксама нейкая манія. Узыходны тренд ідзе па гэтай лініі канала 3ATR, што гаворыць для мяне, што я не магу таргаваць такімі акцыямі, якія ў маніі знаходзяцца. Зараз дорага, там проста далей. Orly, сыходны тренд. Штосьці мы пазначалі гэты ўзровень. Танна на тыднёвым, окей, на дзённым. Няма здесь прыгожай дывергенцыі, яна была крыху раней, але яна адпрацавала. Можна казаць, што калі на гэтым узроўні дзесьці было купіць, яно прайшло гэты путь 3-4 ATR, што добра было б. Але зараз ужо спазніліся пакуль. Можна пазначыць для наглядання, але не больш, чым. Walmart, узыходны тренд, вельмі дорага, MACD высока, таксама пакуль нічога не робім. Cardinal Health, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, MACD высока, я б чакаў, калі будзе карэкцыя, пакуль што не робім нічога. Southern Company, узыходны тренд, дорага на абодвух таймфреймах, таксама пакуль нічога. VV Granger, узыходны тренд, таксама дорага, пакуль што я трымаю ўжо вельмі доўгі час. Я жадаў бы закрыць недзе здесь, але як заўжды спазніўся. І зараз чакаю яшчэ раз, калі яно пойдзе неяк туды. Unum Group, сыходны тренд, окей, у зоне каштоўнасці на тыднёвым,
крыху даражэй на дзённым, не ведаю, я трымаю, калі хто жадае, можа таксама. Я чакаю, што гэты тренд можа аднавіцца, таму неяк так. Пакуль што у прыбытку і окей. Што на гэтым тыдні? Я закрыў штосьці на гэтым тыдні. Да, я штосьці закрыў і нічога новага не адкрыў. Ці гэта быў мінулы тыдзень? Не, гэта быў мінулы тыдзень. Окей. На гэтым тыдні я нічога не рабіў. Выглядае так. Узыходны тренд вельмі дорага, Diamondback Energy. Нічога не робім. Broadcom. Сыходны тренд. Тана на тыднём, окей на дзённым. Карэкцыя амаль што скончылася. Можна ўжо прыглядацца, каб купляць. Таму можна пазначыць. Цікавая акцыя, на мой погляд, таму што яны вырабляюць чыпы. Чыпы каштуюць вельмі добра. Мы бачылі, што TSMC і SML растуць. І гэта значыць, што і Broadcom у гэтым жа сектары не павінны, але могуць таксама добра зарабляць. Global Markets, окей, я закрыў, але MACD высока, ўсё высока і дорага, таму я б чакаў, што будзе нейкая карэкцыя. Пакуль што нічога не робім. MCKS, узыходны тренд, MACD таксама высока, колер чырвоны, чакаем, пакуль што нічога. Lilly and Company, цікавая акцыя. Хто не ведае, яны вырабляюць The Bound. І гэта тое, што памагае ад дыябету і не толькі проста скінуць лішні тлуст. Таму цікавая кампанія. Зараз танна на тыднёвым, окей на дзённым. І гэтая карэкцыя амаль што скончылася. Можна пазначыць, паглядзець, што адбудзецца на наступным тыдні. Nvidia. Сыходны тренд пачынаецца. Гэтая карэкцыя яшчэ не скончылася па MACD, таму б я б чакаў. Окей на тыднёвым, окей на дзённым, але зараз купляць штосьці не жадаю. Polmet Aerospace. Узыходны тренд, MACD высока. Крыху дорага на тыднёвым, окей на дзённым. Я бы нічога не рабіў. Kroger Company, узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, проста далей. Philip Morris. Трэба было таксама калісьці закрыць пэўны час. Што зараз? Зараз дывергенцыя, падзенне ўніз. Я яшчэ трымаю гэтую акцыю з прыбыткам, але выглядае то, што не закрыў пэўны час. Зараз танна, нічога не робім. Ідзем далей. General Electric Aerospace, сыходны тренд пачынаецца. Апошнія 4 свечкі закрыліся ніжэй зоны каштоўнасці. MACD яшчэ высока, таму яно можа яшчэ крыху пайсці ніжэй. Ідзем далей. Arista Network, сыходны тренд, таксама танна, але трэба чакаць яшчэ, што будзе. Яшчэ рана, на мой погляд, каб купляць. Progressive Corporation, што адбываецца тут? Я штосьці трымаю на гэтым узроўні і сыходны тренд. Танна, але нічога рабіць не трэба. Rheinmetall, таксама нейкія падзенні, адскокі. Зараз сыходны тренд. Танна на тыднёвым, крыху дорага на дзённым. Карэкцыя, магчыма, яшчэ не скончылася, магчыма, яшчэ некалькі тыдняў будзе недзе здесь на гэтым узроўні і потым толькі пойдзе далей, таму нічога пака. І Public Service, узыходны тренд. MACD перасякліся з сігнальнай лініі, пачынаецца нейкі рост, але прыемнага паттерна не бачна і ўжо крыху дорага, таму далей. Аўтазона, сыходны тренд. Сама ніякай дывергенцыі не бачна. Танна на тыднёвым, окей на дзённым можна паглядзець, але такое. То, што танна, гэта не адзначае, што трэба купляць. Northrop Grumman Group Corporation. Узыходны тренд, дорага на тыднёвым, окей на дзённым, але MACD высока на тыднёвым, таму я б нічога не рабіў. Мюнхенская страхоўка.
Сыходны тренд крыху дорага на абодвух таймфреймах. Гэтая карэкцыя па MACD ўжо амаль што скончылася, выглядае так, і ўжо можа позна, каб купляць, але не было магчымасці, каб колер быў сіні ці зялёны і ў зоне каштоўнасці, таму пакуль што без нас. І он узыходны тренд, дорага на абодвух, проста далей. Heidelberg Materials, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым, але паттерна не бачна, таму не ведаю. Можна пазначыць, але не ўпэўнены. Нямецкі телеком. Узыходны тренд яшчэ, окей, на тыднёвым, танна на дзённым, чырвоны колер, MACD высока, будзе яшчэ карэкцыя, таму чакаем. Energy, сыходны тренд, танна на тыднёвым, окей, на дзённым. Выглядае так, што гэтая карэкцыя па MACD амаль што скончылася, таксама можна пазначыць. Але гэта без паттерна, таму не ведаю. Нет жадання купляць пакуль што. Oracle Corporation, сыходны тренд, сіні колер. Мы пазначалі, што можа адбыцца на гэтым тыдні дывергенцыя, але яно крыху не дайшло. І выглядае амаль што добра. Не ведаю, можна пазначыць таксама. Perdosio Education, узыходны тренд, вельмі дорага на абодвух таймфреймах, нічога не робім. Нямецкая біржа, узыходны тренд, вельмі дорага, я трымаю ўжо гэтую акцыю. Адна была пакупка вельмі рана, другая, на мой погляд, окей. І зараз ужо штосьці менавіта ў плюсе, я зразумела. А ўжо купляць дорага, таму нічога не робім. Gilead Scientist, узыходны тренд, але MACD высока. Я б не купляў, таму неяк так. І чамусьці гэтая акцыя Rasheba Boys аказалася ўнізе, яна таксама я штосьці купіў, яна была 10. Недзе з 10, таму перанесем яе сюды, і зараз крыху дорага на дзённым, окей, на тыднёвым можна пазначыць для назірання, каб дакупіцца. Ці добрая гэтая ідэя ці не, я не ведаю. І выглядае так, што з другой папыткі гэтая дывергенцыя можа адбыцца і будзе адскок. Але гэта не то, я б купляць, гэта калі ты ўжо зрабіў памылку і неяк крыху яе выправіць. Усё, на гэтым я сканчваю свой агляд. Усім дзякуй, жадаю, зычу добрага надвор'я і думак і здароўя, ўсяго добрага, да наступнага тыдня. Усім пока-пока.